Любоў і боль яго Палессе. Імя Алексея Дуброўскага, эколага, краязнаўцы, фатографа і яшчэ грамадскага дзеяча, які на працягу ўсяго свайго жыцця рупіўся аб захаванні палескай нерушы, добра вядома ў турыстычным асяродку Берасцейшчыны. Памятная вечарына па ўшанаванні памяці вядомага краязнаўцы Піншчыны адбылася ў палескай сталіцы. На сустрэчу з Дуброўскім адправіліся і корэспандэнты навін. Ён ведаў кожную сцежку ў палескіх лясах, полях і балотах, кожную вёсачку з незлічонымі гнёздамі буслоў на трысняговых дахах. Не проста ведаў, а быў адданым і таленавітым прапагандыстам прыгажосці і велічы Палесся. Ён быў у захапленні ад палескіх багнаў, балот, ён адчуваў іх моц, ён адчуваў іх веліч, іх значэнне. І калі людзі не разумелі, гатовы былі гэтую ліквідаваць палескую рамантыку, ён біў у колакал і казаў: гэтыя балоты трэба пакінуць. Дапытлівы і скрупулёзны Алексей Дуброўскі стараўся нічога не прапускаць. Яго стараннямі былі даследаваны многія куткі некранутай прыроды і абгрунтавана арганізацыя цэлага шэрагу заказнікаў у заходнім Палессі. Званец, Падвялікі Мох, Спораўскі, Лунінскі, Выдранка, Ізін і іншыя. У сваёй творчасці ён стараўся пераказаць тое хараство природы, родных людей, так само іншим людям. Старався абудзіць іх так само, каб яны не былі абыякавыя. Шмат з таго, над чым працаваў Алексей Дуброўскі, знайшло сваё адлюстраванне ў фотаздымках і аматарскіх кінастужках, якія рабіў ён падчас сваіх вандровак па Палессі. Плёнам яго высакароднай справы сталі кнігі і шматлікія газетныя публікацыі. Гэта кавалак жыцця Дуброўскага. Это 20-гадовы адрэзак яго жыцця. Дзе ён быў, што ён бачыў, што ён дамогся, чаму быў рады, ад чаго вельмі расчараваны, все ў гэтай кнізе. Варта толькі пагартаць яго публікацыі альбо кнігі «Край пад белымі крыламі», «Полігон», і адразу становіцца зразумелым, як палескаму турызму не хапае сёння таленавітага экскурсавода, мудрага субяседніка, глыбокага знаўцы і непапраўнага рамантыка Алексея Дуброўскага. Нават наше пакаленне яго яшчэ не ацэніла. Я не прыхільнік таго, каб рабіць героя з таго, каго не варта рабіць героя. Але ён атрымліваецца сапраўдны герой. Проста такіх людзей у нас не было, які бы падняў бы на такую вышыню гэты пытанне, які апісаў бы і які прадбачыў бы то, што адбудзецца. Ён шмат якія рэчы прадбачыў. Ось. Я думаю, што яму будзе помнік у Пінску. Калісьці будзе. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Александр Дзяченко. Абласныя навіны, Пінск.